Чытанне другога раздзелу абцяжарваецца тым, што ён досыць неўдала падзелены на раздзелы і вершы. Першапачатковы біблійны тэкст не меў ні раздзелаў, ні вершаў. Самыя першыя падзелы, такія падобныя на цяперашнія ў ебрайскай бібліі, з'явіліся ў 13 стагоддзі, канчаткова сфармаваліся ў 16 стагоддзі. І звычайна яны адбіваюць дзесьці тое, што адбываецца ў тэксце. Значыць, калі тэкст завяршаецца раздзел, альбо завяршаецца верш, альбо пачынаецца новая думка. Але гэта не заўсёды так. І якраз пачатак другога раздзелу это, відаць, адзін з самых неўдалых падзелаў. Рэч у тым, што другі раздзел пачынаецца з паловы верша, які заканчваецца першым раздзелам. Это значыцца два тэксты з рознай традыцыі, розных эпохаў, розных паглядаў на свет, розных багасловіяў і касмагоніяў сутыкнуліся ў адным вершы. І таму пачатак атрымліваецца нейкі скамканы, незразумела, дзе пачынаецца адно, дзе сканчаецца другое. І таму, калі мы гаворым, што мы гаворым проста першы раздзел, насамрэч это не проста першы раздзел, а першая гісторыя стварэння, гэта роду 1, 2, 4а. А тады, калі мы гаворым пра роду 2-3, то гэта будзе роду 2-4а і да канца трэцяга раздзела. Калі мы гаворым пра другую гісторыю стварэння, то гэта будзе роду 2-4б і роду 3. Сам тэкст, калі яго аддзяліць, калі яго паставіць у тым выглядзе, у якім ён быў напісаны, будзе гучаць так. Удзень, калі Ягвэ Элогім зрабіў зямлю і неба, ніякага куста польнага яшчэ не было, і ніякая трава польная яшчэ не расла, бо не слаў Ягвэ Элогім дажджу на зямлю, і не было чалавека урабляць глебу. І гэта пачатак заслугоўвае ўвагі, таму што ён прадуманы, вывераны, і ён якраз скампанаваны паводле лепшых узораў блізкаўсходняй касмаганічнай традыцыі. Я хочу прывесці пару прыкладаў касмаганічных месапатамскіх тэкстаў, якія былі добра вядомыя біблійным аўтарам, і на ўзор якіх рабіўся якраз гэты тэкст. У славутым тэксце, славутым бабілонскім эпасе пра стварэнне Энума і Эліш, які пачаў пісацца ў 17 стагоддзі да нашай эры, сваю канчатковую форму набыў у 7 стагоддзі, то есть это 1000 гадоў заняло аднаму гэтаму тэксту быць, які быў вельмі папулярны на ўсім старажытным Блізкім Усходзе. Пачатак такі, якраз па гэтым пачатку, Энума і Эліш, это па-агадску, значыць, калі ў версе, гэта мы іх проста звычайна не перакладаем, ён пачынаецца такім чынам. Калі ў версе неба не было названым, і зямля ўнізе не мела наймення, і Апсу, найпершы творца і зачынальнік, з Тыямат стваральнай, што ўсіх спарадзіла, свае воды разам змешвалі ўдваіх, але яшчэ ніваў не было, ні багнаў, не было праявы аніякай боскай, ні названы іменні, ні пісаны лёсы, тады нарадзіліся багі ў іх. Самымі раннімі мадэлямі для акадскіх, арамейскіх, ханаанскіх, гебрайскіх і іншых тэкстаў былі сумерскія міты, якія былі папулярнымі праз некалькі тысячаў гадоў на ўсёй прасторы старажытнага Блізкага Ўсходу. І вельмі вядомы папулярны міт пра Гільгамеша, Энкіду і падзем'е пачынаецца такім чынам. У тыя дні, у тыя далёкія дні, у тыя ночы, у тыя даўныя ночы, у тыя гады, у тыя прамінулыя гады, у пракаветныя дні, калі ўсё сутнае праявілася, у пракаветныя ночы, калі ўсё сутнае ўзгадавалася, калі неба было аддзеленае ад зямлі, калі зямля была раз'яднаная з небам, калі людскія лёсы былі вызначаныя. Або яшчэ іншы сумерскі тэкст. У тыя дні, калі неба і зямля былі раздзеленыя, у тыя ночы, калі неба і зямля былі раз'яднаныя, у тыя гады, калі лёсы былі вызначаныя, калі багі Ануна былі народжаныя, калі багіні былі злучаныя шлюбам, калі багіні атрымалі сваю долю зямлі і неба, пасля таго, як багіні зацяжарылі і нарадзілі. Яшчэ ў адным тэксце, дзе фігуруе зёлка Нумун, я згадываю, таму што яна будзе тут гучаць, верагодна, гэта часнык, гаворыцца такім чынам. Калі дождж праліўся долу, і муры былі абрынутыя, калі град з агнём праліліся долу, калі дождж сказаў, я праліюся долу, калі ён сказаў, я абрыну муры, калі паводка сказала, я змыю ўсё прэч, неба апладніла, зямля нарадзіла таксама зёлку Нумун, зямля нарадзіла, неба апладніла, нарадзіла таксама зёлку Нумун. Мы можам убачыць, што все гэтыя тэксты маюцца на ўвазе ў гэтай другой гісторыі стварэння гебрайскай бібліі. Яны алюзіі на все гэтыя тэксты тым ці іншым чынам робяцца.